Силой духовной узвысила Полацк высоко. Тым, хто імкнуўся да кнігі, свяціла як зорка. Мове адзінай дзяржаве ще трэба злучацца. Свет нас прымаў як народ па адной палачанцы. У 1110 годзе у сям'і князя Георгія Ўсяславіча нарадзілася дзяўчынка. Бацькі далі ёй старажытнае полацкае імя Прадслава. Па бацькоўскай лініі Прадслава паходзіла з дынастыі Рурыкавічаў. Па матчынай была нашчадкам першага полацкага князя Рагвалода. Дзедам яе быў славуты Усяслаў Чарадзей. Слава пра розум і прыгажосць полацкай князёўны разнеслася далёка па славянскіх землях. Калі Прадславе споўнілася 12 гадоў, бацькі вырашылі аддаць яе замуж. У Полацк зачасцілі сваты. Аднак дзяўчына выбірае іншы жыццёвы шлях. Насуперак волі бацькоў яна пастрыгаецца манахіні. Згодна з традыцыяй Хрыстова нявеста выбірае сабе новае імя Ефрасіння. Спачатку Ефрасіння жыве ў мураванай кельі ў царкве Святой Сафіі. Тут яна перапісвае, перакладае з іншых моў кнігі. Сама піша арыгінальныя малітвы і казанні. Прыбытак ад продажу кніг аддае бедным. Тагачасныя крыніцы апавядаюць пра сон, што тройчы бачыла маладая манахіня. У ім анёл узяў яе за руку і адвёў у вёску сяльцо, што знаходзілася непадалёку ад Полацка. Тады там стаяў драўляны храм святога Спаса. Далей анёл сказаў Ефрасініі: «Тут належыць быць табе». У сяльцы Ефрасінія заснавала жаночы манастыр. Па нейкім часе пры царкве Багародзіцы асветніца адчыніла яшчэ адзін, мужчынскі. Пры манастырах былі арганізаваныя школы для дзяцей, а таксама скрыпторыі, майстэрні для перапісвання кніг. Вядома Ефрасіння і сваёй грамадскай дзейнасцю. Яна неаднойчы выступала супраць князскіх міжусобіц і папярэджвала, што братазабойчыя войны могуць прывесці бацькаўшчыну да гібелі. Па замове Ефрасіні вядомы полацкі дойлід Іоанн пабудаваў на месцы драўлянай царквы мураваны храм святога Спаса. Будаўніцтва царквы Спаса працягвалася 30 тыдняў і стала сапраўднаю падзеяй для ўсей старажытнаславянскай архітэктуры. Бажніца была багата ўпрыгожаная фрэскамі, якія маюць вялікую гістарычную і мастацкую каштоўнасць. У 1161 годзе па замове Ефрасіні полацкі майстар Лазар Богча зрабіў настольны шасціканцовы крыж. Ягоная форма сімвалізуе сусвет, створаны Богам за 6 дзён. Выраблены з кіпарысу, крыж меў даўжыню 51 сантыметр і быў аздоблены каштоўнымі каменнямі. На ім прысутнічалі выявы Ісуса Хрыста, Іоанна Прадцечы, Маці Божай, 4 евангелістаў, а таксама самой асветніцы. У час Другой сусветнай вайны крыж таямнічым чынам знік з Магілёўскага краязнаўчага музею. Да гэтага часу месцазнаходжанне рэліквіі невядомае. У 1997 годзе берасцейскі ювелір Мікола Кузьміч аднавіў каштоўнасць. Цяпер копія крыжа Ефрасіні Полацкай захоўваецца ў Спаса-Ефрасіневскім манастыры ў Полацку. На пачатку 1167 года Ефрасіня Полацкая вырашыла здзейсніць паломніцтва ў святую зямлю. Гістарычныя крыніцы сведчаць, што яна была добра прынята ў Іерусаліме. Аднак знясіленая падарожжам, Ефрасіня захварэла. У канцы траўня на 24-й дзень хваробы Ефрасіня Полацкая прыняла прычасце і памёрла. Мошчы святой Ефрасіні спачываюць у полацкім храме святога Спаса. Дзень памяці нябеснай заступніцы Беларусі святкуецца штогод 5 чэрвеня. Яе імя
стала сімвалам духоўнага служэння радзіме, бяздоннай крыніцай маральнай сілы і духоўнага адраджэння народа.